два чалавекі загінули на пажарах у магілёўскай в области за мінулыя суткі так у мсціславе гарэў прыватны жиллы дом падчас ліквідацыі ўзгарання ў адным з пакояў выратавальнікі знайшлі цела 65гаддова гаспадара домаладання спецыялісты мяркуюць што пажар мог адбыцца з-за парушэння правілаў эксплуатацыі электрасетак у славўрадзе у пажары ў прыватным доме загінуў 507мігадовы мясцовы жыхар зводна папярэдняйрмацыі да ўзгарання могло прывесвести неасцярожноеебыходжанне з агнём пры куррынні.